Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы абмяркоўваць. Ну, бачыце, такі дзень по графіку майму эфірнаму у нас размова з нашымі юрысткамі, адвакаткамі шаноўнымі, але ўжо другі раз запар мы, на вялікі жаль, не у трох у эфіры, а толькі у двух. Таким чынам з намі зараз юрыстка, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы Ганна Маціеўская. Прывітанне, Ганна. Вітаю. Ну, я думаю, что мы разом с нашего боку, и глядачи наши далучацца, перадаем вітанні нашей кампаньонцы по папярэдніх эфирах и по будучых. Таксама я ў гэтым перакананы Марыі Колесавай Гудзілінай. Яе гэтым разам вельмі такія важныя справы змусілі адмовіцца ад эфира, але тым не менш нас слухае. І таму вітанні і да наступнага разу, Марыя. Вельмі чакаем. Ганна, ну а у нас вельмі шмат таких тэмаў. Ну, найперш можа быць звязаныя акурат такі з тым рэгіёнам, за які ты адказная, у якім ты добра разбіраешся. Гэта Польшча. Тое, што адбываецца ў Польшчы у заканадаўстве, ну і твоя сфера дзейнасці, адвакацыя беларускіх інтарэсаў, правоў беларусаў. Давай пачнем, можа быць, з ініцыятывы. Зараз две таких, одна ўжо набыла моц, а другая яшчэ ў разглядзе. Пачнем з той, што набыла моц. Гэта замарозка тэрмінаў разгляду зваротаў па міжнародную абарону. Наколькі гэта, ну, не тое, што непрыемная, зразумела, што непрыемная, наколькі гэта небяспечная сітуацыя, бо мы ж ведаем вот ту прымаўку, няма нічога больш пастаяннага, чым нешта такое кароткатэрміновае нібыта. Так вось, як ты ацэньваеш усю гэтую сітуацыю, з чым яна звязана і якія ёсць у беларусаў выйсце з гэтай сітуацыі? Ну, перадусім скажу так, што тэрміны, які ўвялі гэтыя змены ў закон, гэта 4 сакавіка. Гэта з аднаго боку, так, гэта тэрмін, ён непрыемны і ён трывае 5 месяцаў, так? З другога боку, і можна было б сказаць, што раз яго ўпісалі ў закон, то змена закону гэта звычаёва, гэта даволі складаная рэч. Але ж у выпадку закона, які тычыцца дапамогі ў сувязі з вайной ва ўкраіне, ён змяняецца сапраўды вельмі часта. То бок, напрыклад, разлічваць на тое, што гэты тэрмін не будзе падоўжаны, тут нельга мець упэўненасці. Гэта на 100%. Гэта па-першае. Па-другое, ну гэта такі момант, я магу так сказаць, ужо раней былі іншыя магчымасці, каб міграцыя магла сабе купіць, я гэта называю, індульгенцыю на доўжэйшы разгляд справы. І у законе была ўжо такая норма, якая дазваляла з 6 месяцаў падаўжаць на 15 месяцаў. І дзесьці да пачатку гэтага года гэтую норму ўжывалі выключна тады, калі быў індывідуальны чыннік, то бок калі была даволі складаная справа, і з гэтай нагоды міграцыя падаўжала гэты тэрмін, бо шмат, напрыклад, было дэталяў, якія было складана зразумець, трэба было сабраць доказы і так далей. А з гэтага году пачалі ўжо прымаць папярэднюю норму, якая давала магчымасць прадліць на 15 месяцаў, вось менавіта прадліць разгляд справы і спасылаючыся менавіта на масавы наплыў іншаземцаў. Цяпер, па сутнасці, масавы наплыў іншаземцаў ідзе яшчэ далей, таму што акрамя магчымасці вось гэтага падаўжэння да 15 месяцаў, якое ўжо індывідуальна высылаў орган усім заяўнікам, то цяпер, па сутнасці, яны сабе яшчэ 5 месяцаў купілі на тое, каб проста лічнік, па-польскі лічнік, па-беларускі не ведаю, як гадзіннік, так, каб ён перастаў, моўна кажучы, цікаць. То бок, да адпаведна гэтых 6 месяцаў і адпаведна да гэтых 15 месяцаў. То есть, умоўна кажучы, Ганна, выбачай, што перабіваю, вот чалавек, які сёння, умоўна кажучы, пайшоў на Табарову і падаў дакументы, то у самым горшым варыянце яму давядзецца чакаць 20 месяцаў. Так, да, 20 месяцаў, так.
І гэта сапраўды турбуе. З аднаго боку, зразумела, што калі мы глядзім статыстыкі, то сапраўды бачна, але гэта не было неяк так у папярэдніх як бы у месяц-два. Гэта ўжо даволі доўгі працэс, калі сапраўды павялічвалася колькасць грамадзян Украіны, якія аплікавалі на міжнародную ахову. І іх нават больш, ніж беларусаў, насамрэч, не значна, але больш. І гэта можа, канешне, фактычна паказваць на тое, што заяваў такіх нашмат больш, ніж было раней. Але тым не менш, з пункту гледжання беларускага інтарэсу гэта ўсё роўна негатыўная інфармацыя, таму што беларусы гэта другая катэгорыя па колькасці заяваў. Таму, канешне, на беларусаў гэта яшчэ і адаб'ецца таму, што на нас не дзейнічае гэты закон як у дачыненні да грамадзян Украіны аб часовай ахове. Бо частка грамадзян Украіны можа карыстацца аднымі і другімі прывілегіямі, якія ёсць як бы у правах, таксама як бы у магчымасці доступа да дакументаў і легальным прыбыванні і так далей. А ў нашым выпадку мы можам базаваць толькі на адным законе. І час разгляду спраў па гэтым законе прыпынілі. Таму для беларусаў сапраўды гэта негатыўная інфармацыя. З адной добрай інфармацыі, што можна атрымаць даведку аб дазволе на працу цягам 6 месяцаў, і ў гэты 6 месяцаў не ўлічваецца гэтая замарозка. Гэта адзіная добрая рэч, аб якой паклапоціліся сапраўды ў законе. Ага, то бок, калі чалавек вось зараз падаў свае дакументы, то яму не трэба чакаць, пакуль там прымуць рашэнне, а потым тады ісці ўладкоўвацца на працу, яму могуць даць адпаведную даведку, з якой ён можа ўжо пайсці. Так, вось, напрыклад, цяпер ад кастрычніка да сакавіка працуе гэтая вось замарозка, і калі 6 месяцаў у чалавека фактычна пройдзе, напрыклад, у лістападзе, ён мае права ісці па гэтую даведку. Там, канешне, ёсць яшчэ такі канфьюжн, такі момент з тым, што гэта ўсё ж такі ўведзено ў закон аб дапамозе Украіне, і шмат хто думае, што гэта тычыцца, і цяпер увогуле такая неразберыха, таму што з аднаго боку закон і афіцыяльны камунікат міграцыі кажа пра тое, што гэта проста тычыцца іностранцаў, то бок усіх іностранцаў. А калі людзі цяпер прыходзяць да міграцыі, то ў акенцах ім кажуць: не, гэта толькі для ўкраінцаў. І як бы я так скажу, у Польшчы гэта нармалёвая практыка, што ў законе адным уводзяцца змены да іншых законаў, і яго назва не ўплывае аўтаматычна на дзеянне гэтага закона. Нават больш, калі б закон напісаў, што мы замаражваем толькі для украінцаў, так, гэта выглядала б як нейкая сапраўды дыскрымінацыя, так? Таму закон, канешне, кажа пра ўсіх іншаземцаў, афіцыяльны камунікат таксама. Магчыма, што у практыцы сапраўды, паколькі там у дачыненні да грамадзян Украіны крыху іншы кейс у разглядзе іх справаў па міжнароднай ахове, магчыма, у практыцы гэта больш затрудняе разгляд справы ў іх дачыненні, але я б на гэта не разлічвала, тым больш, што папярэдняя практыка, якая ўжо была ў дачыненні да эканамічных ВНЖ, каб таксама замаражваць тэрміны, суды па-рознаму інтэрпрэтавалі. Тут я не думаю, што хтосьці пайдзе да суду, каб прасіць яго аб інтэрпрэтацыі, бо занадта кароткі срок, бо пакуль суд гэта разглядзіць, умоўна кажучы, то ўжо і срок выйдзе па польскім меркам. Вось, калі не будуць падаўжаць гэтыя 5 месяцаў. Але сапраўды ёсць такі канфузійны момент, і я хачу гэта пазначыць, што праз тое, як сфармуляваны закон, тое, што ён знаходзіцца ў дапамозе Украіне, гэта не пазначае, што ён прымяняецца выключна да украінцаў, ён таксама прымяняецца да беларусаў. Але ці не дае вось гэта магчымасць беларусам, прадстаўнікам беларусаў, вот, да прыкладу, ёсць жа ж працоўная група пры міністэрстве ўнутраных спраў, у якую і вы ўваходзіце, і той жа Латушка, каб яны прыйшлі туды, сустрэліся з міністрам, з адказным за пытанні міграцыі і, ну, как бы дамовіліся, каб все ж таки, да, можа быць, прапісалі вось так вот гэтую норму, каб не было дыскрымінацыі, як ты правильно адзначила, каб тут не накінуліся, што вы тут украінцаў дыскрымінуеце, але каб яны нейкі дадатковы дакумент скіравалі у міграцыйныя службы, што беларусаў гэта не тычыцца. Магчыма такое? І тады у нас будзе фактычная дыскрымінацыя, проста не на паперцы. Ну, гэта будзе дыскрымінацыя станоўчая для нас.
Але я думаю, што перадусім тое, у чым па-першае, скажу так, што кіраўнік гэтай групы Паўпавіч Латушка ўжо дамовіўся на наступныя 2 сустрэчы. Адна з іх будзе 10 кастрычніка, вось то бок цягам 3 дзён, і наступная міжведамственная будзе менавіта 13 кастрычніка. Ну гэта сапраўды вельмі добра, асабліва вось у выпадку міжведамственнай групы гэта па сутнасці запускаецца крыху іншы механізм. І так, гэтая справа таксама будзе на парадку дня. Яна будзе, бо мы павінны разумець, што гэтыя тэрміны, гэта максімальныя тэрміны. Нішто не забараняе міграцыі раней разглядваць гэтыя справы. Таму магу сказаць, што, канешне, у індывідуальных таксама выпадках вельмі важных, усе, канешне, кейсы беларусаў важныя, але часам здараецца, што ў кагосьці ёсць нейкія спецыяльныя прычыны, акрамя таго, што доўга чакаць, і часам такія індывідуальныя кейсы таксама падымаюцца. Не ўсе разглядваюцца вельмі хутка, але часам удаецца таксама пралябаваць і такія. Таму так, гэтае пытанне, і не толькі гэтае, яно стаіць у парадку дня менавіта на 10 кастрычніка. Ну, перадусім будзем прасіць, каб гэты тэрмін не падаўжалі, хаця б так, як мінімум. Таму што яшчэ 5 месяцаў гэта негатыўны ньюс, але неяк з гэтым можна жыць, але ўжо больш за 2 гады такая замарозка дзейнічае ў дачыненні да эканамічных ВНЖ, то бок працаўнічага, бізнесовага, і што гэта пазначае? Што проста скардзіцца нельга на орган, па сутнасці. Гэта галоўная рэч. Але гэта таксама хачу пазначыць, не замінае магчымасці і права людзей падаваць персанальныя заявы з просьбай аб прыспяшэнні, калі ёсць нейкія спецыяльныя выпадкі. І тут таксама трэба, я думаю, з нейкім такім зразуменнем сітуацыі ставіцца, то бок не злоўжываць гэтымі пісьмамі, але калі ёсць сапраўды нейкая важная прычына, то напрыклад, вам трэба выехаць на лекаванне, так? Альбо ёсць нейкае, напрыклад, навучанне, на якое вы павінны ставіцца, яно сапраўды важнае для вас, то можна, канешне, папрасіць міграцыю аб тым, каб разглядзелі справу хутчэй. Давай тады працягнем. Вось толькі прайшла навіна пра гэтую замарозку тэрмінаў разгляду. Як прыходзіць навіна пра ініцыятыву прэзідэнта Польшы Караля Навроцкага пра падаўжэнне там неабходнага тэрміну пражывання у Польшы для атрымання грамадзянства Польшчы да там 15 гадоў, здаецца, да, атрымліваецца. А следам яшчэ прыходзяць прадстаўнікі ПіСа, якія яшчэ больш жорсткія там даюць нейкія патрабаванні, прапановы па патрабаванняў. Там, здаецца, калі у Навроцкага там, умоўна кажучы, хай там 10-15 гадоў, але веданне мовы на ўзроўні B1, то у пісаўцаў ужо C1, на што ўжо шмат хто смяяўся з таго, што нават палякі шмат якія на гэтым узроўні такі экзамен не здадуць. Але пра што гэта сведчыць? Гэта сведчыць пра тое, што ўжо ад доўгага часу ідзе завастрэнне міграцыйнай палітыкі, таксама ў Польшчы. Мы пра гэта па сутнасці кажам ужо неадначасова ў нашых эфірах. Але па-другое, гэта таксама, ну, дадайце, я скаментую таксама персанальна, дазвольце, то гэта такі крыху адрэальнення польскіх палітыкаў ад рэаліяў. Я думаю, што гэта, канешне, палітычны папулізм, каб паказаць сваім, бо ўсё ж такі ёсць веяние таксама антымігранцкія ў настроі ў грамадстве, і каб паказаць сваім выбарцам, што мы сапраўды толькі за вось такіх вельмі, як бы гэта казаць паліткарэктна, полезных, что ли, для нашей краіны іншаземцаў, так? Хаця рэальнасць такава, што ў польскай эканоміцы вельмі не хапае менавіта большасць рабочай сілы. Конечно, не хапае таксама і працы такой офіснай і так далей, але самыя вялікія менавіта недахопы ў працоўных руках гэта фізічная сіла. І гэты гэп, які быў заўжды не запоўнены палякамі, ад доўгіх часоў запаўнялі іншаземцы. І мы пра гэта вельмі добра ведаем нават у групах мігрантаў, калі бачна, што шукаюць людзей на фабрыкі, на стройкі і так далей. І шмат хто прыязджае сапраўды па гэты, ну, як бы на працу, па эканамічных прычынах. І гэта паказвае, што вось якім чынам, умоўна кажучы, чалавек, які працуе на стройке,
мае магчымасць і па-першае навошта яму валоданне польскай мовай на ўзроўні C1. Ну гэта просто аўтаматычна закашвае, адахвочвае людзей, яны будуць натуральна больш глядзець у напрамах тых краінаў, дзе гэтае патрабаванне не такое высокае, альбо там, дзе прынамсі створана інфраструктура для гэтага, бо требаваць ад кагосьці штосьці гэта проста, гэта палажыў на паперу, так? Але ў нармальных краінах, там прыкладна як гэта, напрыклад, адбываецца інтэграцыённа ці ў Аўстрыі, ці ў Германіі, зазвычай, калі ідуць патрабаванні валодання языка, то ў пары ідзе таксама інфраструктура ад государства, каб людзі маглі навучыцца гэтаму. Так? І гэта такое патрабаванне, бо мне захацелася больш такога кшталту. Што тычыцца магчымасцяў гэтага ўвядзення, я думаю, што, канешне, я, канешне, не таролог, я, канешне, не таксама палітык, каб прадказваць будучыню, але я прадпалагаю, што гэты праект таксама не на сёння, што ён не пройдзе, таму што ўсё ж такі ў ПІСа няма большасці галасоў менавіта ў польскім сейме, але у нас усё ж такі праз 2 гады выбары, і гэтыя антимігранцкія настроі, яны ўсё ж такі будуць у грамадстве. І калі здарыцца так, што ў наступных выбарах, напрыклад, ПІС і Канфедэрацыя аб'яднаюць свае высілкі і разам будуць мець больш за 50% у сейме польскам, гэта сапраўды можа негатыўна ўдарыць па сітуацыі мігрантаў. Таму я гэтыя праекты сёння ў перспектыве такой short-term, я іх не трактую паважна, так? Таму што бачна, што гэта такія закіды. Бо, ведаеце, гэта нават выглядае даволі несур'ёзна, закідванне такіх праектаў кожныя, там, не ведаю, колькі, 2-3 тыдні, хіба што, мне здаецца, у нас вось гэтыя новыя праекты. Але ў перспектыве доўгатэрміновай гэта такі даволі негатыўны адзначнік, што пазначае, што хіба што юрыдычнай працы будзе яшчэ больш. Я ўжо, скажу шчыра, назіраю, што гэтай працы юрыдычнай яе ўсё больш і больш, сапраўды. Вось, дарэчы, давай перайдзем і да юрыдычнай працы. Мы тут на мінулым ці ўжо на пазамінулым тыдні размаўлялі з прадстаўніком офіса пра тое, як вось що ж таки будзе, дамовіліся абыходзіць дублінскі рэгламент для тых палітзняволеных, якіх вызвалілі, але дэпартавалі у Літву, але якія хочуць паехаць і застацца ў Польшчы, што, маўляў, вот там дамовіліся, яны паедуць. І мы тады яшчэ з табой гаварылі, а як жа наконт іншых беларусаў, якія не з гэтых вось вызваленых зараз па Вашынгтона-мінскаму трэку перамоўнаму вязнях, а іншыя, але якія таксама трапляюць пад гэты дублінскі рэгламент і ўсе гэтыя непрыемнасці. І вот акурат такі на фоне гэтых размоваў, што там нібыта дамовіліся, будзе ўсё добра. Тут два моманта, наколькі ўсё ж таки дамовіліся, твоя ацэнка, і другі момант, з'яўляецца інфармацыя ад Кацярыны Ваданосавай пра тое, што яе маці ўсё ж таки паводле этого Дубліна з Польшчы будуць дэпартаваць у Літву. Наколькі я ведаю, ты вела гэты кейс, і пакуль што прынята рашэнне да далейшага судовага разгляду пакінуць ось маці Кацярыны Ваданосавай, Нелі Ваданосаву у Польшчы. Але гэта не канчатковае рашэнне. То есть вот як ты ацэньваеш усю гэтую сітуацыю з Дублінам, з палітвязнямі, з нібыта дамоўленасцю там яго не прымяняць і гэтак далей? Ой, шмат пытанняў. Калі адным словам адказаць, я гэта трактую як хаос, шчыра кажучы. Хаос, які сапраўды таксама, каб вы разумелі, арганізацыі пастаўлены таксама ў вельмі складанае становішча. Я, можа, проста з гэтага пачну, таму што, вось глядзіце, да нас звяртаюцца людзі, так, і нам трэба нешта ім параіць, і каб гэтая парада была ў іх найлепшым інтарэсе, так. І праз тое, што гэта ідзе такая розная інфармацыя з розных крыніц, а яшчэ ведаеце, мы як арганізацыя, якая ўсё ж такі
дапамагаю ў юрыдычным поле, мы не хочам базаваць на нейкіх недакладных інфармацыях, так, а у асаблівасці як бы проста з пабліку, так, тыпу, што дамовіліся. Бо часам дамовіліся ў беларускіх палітыкаў, я не кажу канкрэтна пра кагосьці, а проста як факт. Гэта пазначае, што мы з кімсьці гаварылі, умоўна кажучы, па тэлефоне, так, і гэта можа не мець рэальнага вырашэння сітуацыі. А мы як арганізацыя павінны ўсё ж такі людзям таксама падкрэсліць усе рызыкі, ці яны ўсё яшчэ ёсць, ці іх няма. Пакуль што мы займаем пазіцыю такую больш бяспечную, падкрэсліваючы рызыкі, пакуль нам не будзе вядома тое, што сапраўды ёсць нейкае рашэнне. Але тут з пункту гледжання роўнасці я яшчэ паднакіду звіцер, выбачайце, бо вы параўноўваеце там беларусаў і прымусова дэпартаваных палітвязняволеных, так, бо ну і хтосьці можа сказаць, ну так, але гэтыя беларусы, якія ў Дубліне цяпер, ну яны ж маглі падрыхтавацца, яны ў іншым становішчы, там, умоўна кажучы, яны не сядзелі, яны там і так далей, так. Ну а цяпер я падкідаў, як гэта кажуць, дынамікі ў нашу размову, а што з тымі палітвязнямі, якія цяпер у Дубліне знаходзяцца? Бо такое рашэнне, яно фактычна дыскрымінуе, ну, калі не проста ставіць у нероўных умовах іншых палітзняволеных. Для мяне, шчыра кажучы, не будзе такім аргументам пераконваючым, што калі хтосьці меў, умоўна кажучы, дзень ці два на выезд з Беларусі, то гэта пазначае, што ён ужо павінен быць таксама прадметам Дубліну, так? І гэта не так, таму што атрымаць у 1 ці 2 дні польскую візу таксама немагчыма. Гэта па сутнасці з пункту гледжання выключна дублінскай працэдуры, не самого повода вываза, а гэта менавіта ацэньваецца ў дублінскай працэдуры. Гэта іх ставіць у такое ж палажэнне, у якім немагчыма было атрымаць іншых дакументаў. Бо інакш як можна трактаваць, каб Польшча цяпер взяла на сябе адказнасць, гэта не пазначае адмяніць Дублін. Гэта значыць прымяніць тыя нормы. Я ведаю, што некаторыя кажуць там пра адмену Дубліна. Нема тут у нас, Галя, у нас адмена, так? Ёсць проста канкрэтнае палажэнне, якія даюць магчымасць як бы прымяніць Польшчы, взяць на сябе адказнасць, так? Гэта так званая суверэнная суверэніці клоз. Але тут у дачыненні да гэтай сітуацыі у мяне ёсць канкрэтна 5 палітзняволеных, 6 на падходзе, як гэта кажуць, якіх не прымусова дэпартавалі, але якія даволі хутка выехалі з краіны. І чаму у нас будуць стварацца ўмовы, то бок я не пра тое, каб адмяніць іншым палітвязням, я пра тое, каб усім перадусім даць такую магчымасць, бо становішча палітзняволеных у такой эміграцыі, яно даволі складанае, мы пра гэта таксама размаўлялі, і адаптаванне ў новай краіне, таксама магчымасці інтэграцыі ў Польшчы, ўсё ж такі тут іх самая большая камьюніці, як ні круці, асабліва ў Варшаве, але не толькі, у Вроцлаве таксама. І гэтыя людзі толькі пачалі сваё новае жыццё ў гэтай краіне. І ім кажуць, не, а вы ўсё ж такі пачынаеце яшчэ раз новае жыццё. А калі гэта яшчэ краіна, у якой абавязкова трэба прайсці праз лагер уцекачоў, ну то гэта фактычна пазначае другую вязніцу для іх. Ну, то бок, усё выглядае супер дрэнна. Ну і, канешне, я таму кажу пра тое, што калі мы ўжо лябуем інтарэс адных, трэба, канешне, лябаваць і інтарэс усіх. А найлепш лябаваць увогуле магчымасці для беларусаў. Але тут цікавая петрушка. Я проста, вы нагадалі размову іншую з прадстаўніком офіса. Я тут хочу сказаць, што не будзе ў Польшчы заканадаўчых змен. Іх не можа быць. Таму што там была размова пра тое, што могуць быць нейкія заканадаўчыя змены. Бо перадусім, Дублін дзейнічае толькі да чэрвеня 26-го году. І потым ён змяняецца вось ад чэрвеня ўжо іншым міграцыйным пактам. І там будзе ўсё яшчэ горш. Там будзе магчымасць таксама краін, каб ўжо не будзе, напрыклад, магчымасці падаваць заяву у Польшчы з, напрыклад, з нямецкай візай, так, і бароцца з Дублінам, так, трэба будзе ехаць да Нямецчыны і падаваць там заяву аб міжнароднай ахове і так далей. То бок будзе магчымасць таксама перадачы іншаземцаў, акрамя тых, якія ўжо атрымалі міжнародную ахову, і таксама кароткага разгляду справаў з магчымасцю высылкі ў трэцюю краіну. Гэта такія 3 прынцыповыя моманты, якія я хочу адзначыць. То бок гэта я адзначаю таму, што гэтая сітуацыя будзе яшчэ горшая. Мы не ведаем, калі выйдуць наступныя людзі. І можа аказацца, што сапраўды сітуацыя будзе яшчэ больш як бы падскладняцца. Таму, вяртаючыся да асноўнай тэмы, якое было пытанне? Вы бачыце, я так
Ну, то есть пытанне такое, давай вот ты агулам акрэсліла усю гэтую праблему, але давай покрокава ўсё ж такі наколькі рэальна вот все ж таки калі заканадаўства не будзе змяняцца ў Польшчы, наколькі рэальныя гэтыя дамоўленасці, што людзі, якія нават бярэм з той групы апошняй 31 чалавек, якія прыехалі, я ведаю, што чалавек ці то 12 ці то 13 ужо заявілі пра жаданне пераехаць у Польшчу. І якія ў іх ўсё ж такі рэальныя перспектывы гэта зрабіць? Ну, я, напрыклад, на базе выключна публічных камунікатаў я не бачу таго, што магло бы даць мне ўпэўненасці казаць людзям, што сапраўды у дачыненні да вас Польшча возьме адказнасць. Бо трэба разумець, што частка з гэтых людзей таксама не мае, напрыклад, пашпарту. Пра гэта ўсе казалі публічна і шмат разоў. Што гэта пазначае? Па польскай практыцы, пагранічнай службе гэтыя людзі, іх немагчыма ідэнтыфікаваць, бо ў іх няма дакументу, які пацверджуе іх лічнасць. Калі яны ёсць паперка, на якой напісана, як дзядок мне расказваў, там такую паперку ўсунулі суправаджаючыя гэбісты літоўскаму памежніку, дзе напісана вот падатель сего действительно дзядок. Всё. Ну так. Ну, але з пункту гледжання таксама польскага заканадаўства гэта не пашпарт, а пашпарт з'яўляецца менавіта дакументам, падарожным дакументам, які ідэнтыфікуе лічнасць чалавека. Вось, таму тут і цяпер, калі мы, напрыклад, кажам, едзьце да Польшчы, так, што можа адбыцца? Можа адбыцца тое, што памежная служба не можа ідэнтыфікаваць чалавека. Она можа таксама сказаць, што вы, неяк парушаеце наш візавы рэжым, як гэта адбываецца вельмі часта ў аэрапортах, менавіта варшаўскіх, варшаўскім акэнце перадусім, і можа памясціць іншаземца ў лагер зачыненага тыпу. І гэта сапраўды а-ля вязніца. Канешне, не беларускія ўмовы, но, прасціце, пожалуйста, там таксама ўсё вельмі нецікава. Таму, калі мы кажам пра нейкія дамоўленасці, асабліва, я ведаю, што частка людзей казала пра размовы з МЗС-ам, у Польшчы МЗС не вырашае гэтае пытанне. Калі мы кажам пра Міністэрства ўнутраных справаў, то таксама трэба разумець, што так, канешне, ёсць нейкі некаторы надзор над Міністэрствам унутраных справаў, але па сутнасці рашэння прымае міграцыя ў гэтым пытанні. Калі будзе нейкая полісі, канешне, гэта будзе ўплываць на міграцыю, але гэта мусіць быць суперскаардынавана. Не можа быць так, што, напрыклад, мы камусьці пазванілі, напісалі мэйл, нам сказалі, ўсё будзе окей, так, без такога больш дэталёвага вырашэння гэтага пытання. Ну і на канец дня гэта не толькі міграцыя, гэта таксама памежная служба ў некаторых выпадках. Таму на базе сённяшніх заяваў я проста не бачу, каб гэта было не ў працэсе, а менавіта вырашана, так? Тое, што гэта ёсць у працэсе, пра гэта могуць сведчыць тыя заявы, якія мы бачылі. Тое, што гэта вырашанае пытанне, я пакуль што гэта не бачу. І трэба разумець, што гэта можа быць вырашана частковае пытанне. Бо калі гэта яшчэ пытанне памежнай службы і спосабу ўтрымання іншаземцаў працэдуры, гэта яшчэ іншае пытанне. Вось, таму я класычна паднакінула дадатковых праблематык на базе практыкі. Вось. Давай тады да тых кейсаў беларусаў, якія трапілі пад Дублін і знаходзяцца вот гэтыя кейсы ў цябе у працы. Ты сказала, што самы зараз такі жорсткі кейс гэта з чалавекам, які знаходіцца ў гэтым у лагеры уцекачоў. Што там адбываецца? Ну, нас сапраўды, так, да Дубліну можам яшчэ вярнуцца, бо мы сапраўды шмат размаўлялі пра яго і да кейсу таксама Нэлі Ваданосавай, але у гэтым выпадку тое, што мяне супер затурбавала, бо мы размаўлялі калісьці пра тое, што польская памежная служба ў варшаўскім аэрапорце, яна даволі часта прымяняе лагер зачыненага тыпу, асабліва калі людзі ляцяць з так званым транзітам. Ну, ляцяць таму, што візу атрымаць немагчыма, ведаюць, што калі атрымаюць візу іншай краіны, то і так будуць іх па Дубліну дасылаць у іншую краіну, а ім трэба ў Польшчу, так? Бо яны бачаць тут магчымасці, каб менавіта была іх справа добра разгледжана, і таксама каб тут запусціць, умоўна кажучы, караней. Ну і што адбылася? У гэтым канкрэтным выпадку чалавек летеў вось такім вось транзітам, атрымаў лагер зачыненага тыпу. Я дапамагала яму складаць таксама пісьмо аб тым, каб абскардзіць гэты лагер зачыненага тыпу. Тут трэба таксама пазначыць, што ён нажаў, і тут яшчэ раз падкрэслю, можа нас хтосьці чуе, хто плануе такі
такі трып. Ён, на жаль, не звярнуўся за дапамогай да таго, як ён атрымаў гэтую пастанову аб умяшчэнні яго ў лагер зачыненага тыпу. У шмат якіх выпадках удаецца гэта адбіць, калі чалавек падрыхтаваны да суду. Тое, што там адбылася, там яму, канешне, перадусім сказалі пра тое, што а вось вы былі, умоўна кажучы, у Кіргізстане, Грузіі, Арменіі, Турцыі, ну ведаеце, як нашыя беларусы, якія ўцякаюць ад куды паехаць без візы можна, так? Ну і вось і чаму вы там не аплікаваліся на міжнародную ахову? Калі вы гэта не зрабілі, то пазначае, што вы хочаце Польшчу вымусіць, каб вас упусцілі на тэрыторыю Еўразвязу, таму вось вам лагер зачыненага тыпу, так? Такая логіка была ў суда. Абскардзіць не атрымалася, нягледзячы на тое, што былі прыкладзены таксама і як бы рэальныя сведчанні таго, што аргументацыя некарэктная, таму што перадусім немагчыма атрымацца ў гэтых краінах ахову, альбо ўсё ж такі з гэтых краін пагражае, напрыклад, экстрадыцыя беларусам і так далей. І што цікава, вось мы размаўлялі з вами пра тэрміны разгляду, што яны цяпер у сярэднім яны цяпер каля 1 году разгляду справы ў Польшчы. Гэты кейс разглядзелі за 2 месяцы. Хаця фармальна там не прымянялі такую кароткую працэдуру, але 100% тое, што чалавек быў вось так вось уязджаў на тэрыторыю краіны, паўплывала на негатыўны адказ па ўцікацтву. Чалавеку адказалі ва ўцікацтве. І чаму я кажу, што гэтыя две рэчы, яны з сабой звязаныя, гэта перадусім гэта тэрмін, што разглядзелі ў 2 месяцы, а 2, гэта таксама факт, што ў гэтым рашэнні пазначылі тыя ж аргументы, якія былі прыкладзеныя да суду падчас абскарджвання вось гэтага лагеря зачыненага тыпу. І менавіта логіка, прынамсі, такая. Вось вы казалі, што з гэтых краін вас, напрыклад, патэнцыйна могуць экстрадаваць, але вас ніхто не чапляў гэтыя там 2 гады, умоўна кажучы, год і так далей, таму вам нічога не пагражае ў Беларусі. То бок, праз тое, што выказваліся аргументы у напрамку, што ёсць транснацыянальныя рэпрэсіі рэжыму, то цяпер гэты аргумент паспрабавалі так нацягнуць на глобус і сказаць, што калі да вас не было транснацыянальных рэпрэсіяў, то вам, умоўна кажучы, можна жыць у Беларусі. Хаця гэта адны і другі факты, яны з сабой не злучаныя. У нас ёсць шмат беларусаў у дыаспары, напрыклад, у Польшчы ці ў Літве, якім нельга вяртацца да Беларусі, але да якіх у дачыненні, слава Богу, яшчэ беларускі рэжым не прымяняе транснацыянальныя рэпрэсіі. Вось, і гэты кейс, сапраўды, там таксама было пазначана, што вось былі працэдуральныя моманты і у разглядзе яго справы крымінальнай у Беларусі, таму што былі парушэнні ў пратаколе, і была вернутая справа да пераразгляду ў першую інстанцыю, так? І з гэтага польская эміграцыя зрабіла выснову, што гэта пазначае, што чалавек можа абараняць свае правы ў Беларусі, калі ўжо раз яму менавіта паказалі, што ёсць працэдуральнае парушэнне. Ну проста як бы абсурд. Але я разумею, што ёсць часам, ведаеце, аднолькавыя рашэнні, ведаеце, нефартунныя, так? Усе мы таксама людзі, хаця гэта такі даволі сур'ёзная рэч уцікацтва. Але тое, што мяне, канечне, турбуе, гэта вось гэтая агульная практыка, і каб гэты кейс не стаў новым віяннем вось гэтай новай практыкі ў дачыненні да беларусаў. Выбачаюся. Вось. Ганна, я вот да гэтага кейсу Ваданосавай ўсё ж такі сама Кацярына, персона медыйная, вядомая у грамадстве ўжо зараз і ў польскім грамадстве, таму што ладзіла добрыя там і выставы, і канцэрты, і ўсё такое. І за яе, так бы мовіць, ну не то што заступіліся, а выказалі там свае словы паддзержкі шмат хто з беларускіх палітыкаў, і СМІ, і палякі таксама падтрымалі. І вось прынята рашэнне не дэпартаваць, як это ўжо было вызначана, а яшчэ судовы разгляд будзе, і гэтак далей, гэтак далей. Усё ж такі, медыйны розгалас, нейкае вось гэта такое, ну как бы падняццё гэтай тэмы у грамадстве, яно мае значэнне, ці у Польшчы іншыя працэсы, і тут как бы неважна, ёсць свае службы, і яны не звяртаюць увагу на тое, хто там, што, які палітык там ідзе да іх з нейкімі там сваімі словамі.
Ну, тут я так, можа так скаментую, што гэта была ініцыятыва Кацярыны, бо насамрэч, калі яны атрымалі гэты ліст, я ж у Амерыцы, увогуле, у мяне была ноч. Я не паспела адказаць, быў якраз выключаны тэлефон. Я насамрэч, я вельмі рада, што тое, што зрабіла Кацярына, выкарыстоўваючы сваю публічную ўвагу. Канешне, трэба разумець, што частка гэтай увагі, яна не дойдзе да палякаў, бо давайте сказаць шчыра, нават наш сённяшні эфір будзе глядзець мала хто з палякаў, так? Але Екацерыне, дзякуючы, вось як вы казалі, яе сувязям з польскім грамадствам, удалося дастучацца да шмат якіх даволі цікавых, гэта кажучы, там даволі высока пастаўленых таксама органаў. Нават быў адзін тэлефон менавіта з міграцыі, у сэнсе яна распавядала такое ў стылі, што вы не хвалюйцеся, калі ласка, ўсё будзе добра, што, канешне, я аўтаматычна скаментавала, вы ведаеце, я так даволі беспасрэдны чалавек, кажучы, што ўсё было б добра, калі б на першай інстанцыі вырашылі б добра, гэта перадусім. А другое, гэта таксама тое, што ўсё добра, гэта не ёсць добрая рэкамендацыя, бо там трэба было канкрэтна падлучаць суд. Я думаю, што гэта супер, што Екацерына пра гэта напісала, падняла людзей, падняла таксама на ўзроўні ваяводы, на ўзроўні таксама міграцыі. Тут я, можа, патлумачу адну рэч, гэта перадусім гэта не дэпартацыя, так? Бо я ведаю, што таксама там былі высілкі, накіроўвалі з пісьмы ў памежную службу пра тое, менавіта ў якіх былі доказы, што Беларусь нельга дэпартаваць людзей. І з гэтым пагаджаюся, Беларусь нельга дэпартаваць людзей, але там справа не ў дэпартацыі, там справа ў пераказанні справы менавіта не да Беларусі, а да Літвы. І гэта проста выкананне па сутнасці дублінскага рэгламенту. Тое, што было нефартунна ў гэтым кейсе, гэта часам здараецца. Гэта тое, што суд яшчэ ў судзе ляжала справа ўжо заява аб стрыманні выканання рашэння, але пагранічная служба вырашыла, што яны ўжо займуцца гэтым пытаннем і дадуць ёй 6 дзён на вырашэнне гэтага пытання. Ну, канешне, я разумею, асабліва пажылога чалавека, Нелі, на минуточку чалавеку 74 гады, так, у якога таксама ёсць свае там праблемы са здароўем, ён атрымоўвае вось гэта рашэнне, з якога вынікае, што ён будзе разлучаны са сваёй дачкой, з внукамі, з краінай, дзе ён ужо інтэграваны. Ну, на минуточку, гэта таксама пажылыя людзі, гэта даволі ўразлівая група, як бы, і гэта нават ужо асобная катэгорыя 74 гады, ніж гэтая першая з 60 до 70, так, і па Всемирной организации здравоохранения і стандартам. І тут трэба сказаць пра тое, што, канешне ж, гэта дало хвалю такіх эмоцый, але мне здаецца, што гэта таксама, калі мы назіраем такое палітычнае поле, што гэта таксама крыху вось всё гэтай сітуацыі, яны падштурхоўваюць таксама беларускіх палітыкаў, каб займацца гэтай тэматыкай. Бо мне шчыра здаецца, што я не дагрукалася год таго, калі з вамі пастаянна Дублін. Неяк не было вось гэтага варушняку. Цяпер выходзяць дэпартаваныя палітвязні, так, пачаўся нейкі варушняк. Напісала Кацярына ў пабліку, пачаўся варушняк. То бок з пункту гледжання працэса ў грамадстве гэта быў вельмі добры і класны інструмент. Іншая справа ў тым, што мы павінны разумець, што гэта можа мець рэальны ўплыў, але больш на міграцыю, то бок на адміністрацыйныя органы. Бо я хочу падкрэсліць, што Польшча гэта, ну, плюс-менш гэта дэмакратычная краіна, у якой нельга мець палітычнага ўплыву на суд. То бок, вось, калі цяпер разглядвае сітуацыю суд, у нас ужо судовая інстанцыя, скончыліся адміністрацыйныя. Я чаму і варушняк раблю лябістычны такі адвакацыйны на этапе адміністрацыйным, бо там яшчэ можна мець нейкі ўплыў менавіта палітычны. Але на суд нельга мець палітычнага ўплыву. То бок цяпер мы базуем выключна на разуменні з судом сітуацыі і на доказах, якія былі прыкладзены, так, у пісьмовым парадку. Суд таксама не дапрашвае свидетелей і так далей. Ён базуе, ён нават не праводзіць свайго собственного вось гэтага расследавання доказнай базы. Ён ужо базуе толькі на тым, што было зроблена ў адміністрацыйнай інстанцыі і тое, што было прыложана, умоўна кажучы, у судовай інстанцыі. І таму проста каб людзі разумелі, калі палітыкі, умоўна кажучы, бо часам людзям здаецца, што вось палітыкі будуць мець уплыў на маю судовую разгляд справы. Не, бо калі палітыкі маюць уплыў на суд, гэта Беларусь.
Ну, кажучы адкровенна, так, а тут мы базуем толькі вось менавіта ўжо на гэтым этапе. Таму тое, што ёсць працоўная група, гэта супер, бо гэта можа мець даць магчымасць больш пазітыўнага разгляду менавіта на адміністрацыйных інстанцыях. Справа Нелі, яна тычылася насамрэч не разгляду гэтай справы, а ўстрымання выканання рашэння адміністрацыйнага. Удалося яго затрымаць, але гэта яшчэ не і гэта па сутнасці было прадказальна, за гэта я асабліва не, акрамя можа чалавечага фактару, я за гэта не перажывала, шчыра кажучы, але сам разгляд будзе справы менавіта ў канцы кастрычніка, то бок ужо скора, праз па сутнасці 2 тыдні. І тут я магу толькі сказаць адное, што ёсць вынікі дзеянняў і таксама падкручвання гэтага, таму што пасля Нелі у такой же сітуацыі у меня было некалькі людзей, і ўсіх у гэтых кейсах другая інстанцыя направіла на пераразгляд справы ў першую такія дублінскія справы, то бок па сутнасці гэта пазітыўны вынік. Аднак справа Нелі, яна была першай, яна была такім перапраходцам менавіта ў такіх сямейных абставінах, і таму вось яна ўсё ж такі сустрэла негатыўны адказ у другой інстанцыі, таму справа трапіла да суду. Я вельмі спадзяюся, што гэтая справа знойдзе свой пазітыўны разгляд, таму што, шчыра кажучы, калі не гэты кейс, то мне ўжо складана казаць, то хто сапраўды мае шанец на тое, каб у судовым разглядзе перабіць як бы Дублін, акрамя там жонкі і мужа, умоўна кажучы. Зразумела. Ганна, на завяршэнне коротко пытанне ад нашай глядачкі, оно такое практычнае, і таму можа быць там просто нейкая парада. Якія тэрміны працягнення праязнога дакумента замежніка? У мяне ўжо 3 месяца працягваюць, такога раньше не было. Як быць? Хіба што справа ходзіць пра тое, што чакаюць на праязны дакумент. Ну, па-першае, заўжды у вас ёсць права скласці менавіта вашу заяву аб просьбе, аб тым, каб ўсё ж такі паскорыць разгляд вашай справы. Гэта можна матываваць. Найлепш дакласці таксама нейкія доказы, якія пацвярджаюць менавіта тое, што вам гэты дакумент патрэбен, так? Асабліва, калі гэта тычыцца нейкіх адміністрацыйных візітаў. Я ведаю, што часам банкі ідуць на руку, калі няма пашпарту, але ёсць трэвел-дакумент і ёсць картка побыту. Калі вам трэба выехаць, напрыклад, на лекаванне, быў нейкі запланаваны заранее візіт, так, выезд, отпуск, whatever, і вы можаце гэта прыкласці, і найлепш там таксама дадаць такія фармулёўкі кшталту, што калі гэта не зробіць орган, то тады будуць, напрыклад, фінансавыя траты, гэта будуць страты па вашай старонцы, гэта будуць таксама, напрыклад, нейкія маральныя рэчы, альбо здароўе і так далей. Таму вось такія рэкамендацыі даю. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца. Ну, тым больш, што у Амерыцы ці зараз знаходіцца, Ганна, толькі сонца ўзышло. Ёй яшчэ ж працоўны дзень наперадзе, таму развітваемся. Нагадываю, што у нас у эфіры была юрыстка, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы «Партызанка». Калі ласка, калі ёсць магчымасць, падтрымайце працу ініцыятывы «Партызанка». Зайдзіце, спасылачка на іх у нас ёсць у апісанні. Ганна Маціеўская, яшчэ раз дзякую, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Калі магу дадаць, глядзіце, калі ласка, за нашымі ініцыятывамі, каб паказваць ваше незадаволенне з гэтых праектаў. Хутка будзем мець таксама ўжо про новый проект таксама пост, таму далучайцеся, паказвайце, што вы не згодныя з тымі законапраектамі, гэта таксама форма вашага такога грамадзянскага, перадусім грамадзянскай пазіцыі і таксама удзельнічання ў дэмакратычных працэсах. Трэба паказаць таксама Сейму, паказаць гэтым аўтарам праекту, што вы не задаволеныя з новых зменаў, прапанаваных зменаў у заканадаўстве, што таксама можа мець нейкі ўплыў, можа не найважнейшы, але таксама гэта ваш голас, і ён можа быць чутны ў польскім грамадстве. Выбачайце, Віцер. Вось, прыслухоўвайцеся да парадаў юрысткі Ганны Маціеўскай. Я развітваюся яшчэ раз, да сустрэчы. Жыве Беларусь і жыве вечна.